Вітаначкі, сябры! Вы яшчэ не паспелі, а я ўжо вас папярэджу. Мая беларуская мова не прэтэндуе на ідэальнасць. І калі вы што-небудзь напішыце ў каментарыях на гэты код, вы будзеце забанены. Дзякую. Сённяшняя наша тэма прысвечана спорту. У Беларусі толькі-толькі распачаўся спартыўны сезон, і калі вы ўсё яшчэ заўзятар беларускага спорту, у меня для вас ёсць маленькі падаруначак. Сёння разглядаем прастору ў Notion, якая вам дапаможа захаваць гісторыю вашего заўзятарства. Па свайму мужу я ведаю, насколькі гэта можа быць вялікая частка вашага жыцця. Так што, для ўсіх тых, хто такі ж фанат графіка, як і я, і таксама полюбляе лічбы, уже даўно жадаў пазнаёміцца з Notion больш глубей ці распачаць сваё знаёмства, але ніяк не знаходзіў цікавую тэму. Гэта відэа для вас. І для пачатку хуценькі абзор прасторы. Паглядзім, што ў нас ёсць. У нас ёсць прастора ў Notion, у нас ёсць тут караценькая інструкцыя ад мяне, каб вы не заблыталіся. Тут ёсць кнопка «Дадаць матч», ёсць лічыльнік наведаных матчай, агульны, та таксама па катэгорыях спорту. Зараз здесь ёсць футбол, баскетбол, хакей, гандбол. Некалькі дадатковых сторонак. Таксама агульна можна паглядзець свае матчы, якія вы пасецілі, і каляндар. Каляндар адлюстроўвае усе матчы, якія вы ўжо наведалі і якія толькі жадаеце наведаць. Гэта калі хуценька. А цяпер давайце падрабязней разглядзім гэту прастору, паглядзім, як ёй карыстацца, якія фішачкі ў ёй ёсць унутры. Я таксама вам яшчэ не распавяла, што унутры кожнай карткі ёсць магчымасць дадаваць фота ці каментарыі ад сябе, якія-то тэксты. Ведаеце, гэта такая альтэрнатыва вашаму дзіцячаму альбомчыку, калі ваша дзяўчына ці ваш хлопец прыходзіць да вас у госці. Напрыклад, я проста абожнюю слухаць гісторыі заўзятарскага жыцця майго мужа, і гэты шаблон, гэтая прастора зроблена ў большай ступені з яго падачы. Зараз пачнем з самага пачатку разглядаць, што тут ёсць. Паехалі. У першым блоке, як я ўжо казала, гэта інструкцыя, хуценькая такая, калі вы ўжо паглядзіце відэа і пачнеце карыстацца гэтай прасторай, каб вам не трэба было ўсё пераглядваць. Тут ёсць вось такая прыкалюха, прыкалдэска, як карыстацца шаблонам, яе можна разгарнуць. Унутры 4 пункты, к аднаму з іх дададзеная караценькае відэа на хвілінку. Гэта пра асноўную функцыю прасторы. Усё іншае я гадаю, вы не заблукаеце. Добра, з інструкцыяй мы ўсе ўсё зразумелі. Што далей? Наступны блок у нас інтэрактыўная кнопка «Дадаць матч». Это вельмі цікава, але мы звярнемся да яе пазней, калі аглядзім ужо ўсю прастору. Далей у нас агульны лічыльнік матчаў. Ён аўтаматычна перагортваецца, калі вы дадаеце новыя наведаныя матчы. І шчыра кажучы, з гэтым лічыльнікам я проста чуць не памерла і чуць не здалася, таму што я пераглядзела ўсе формулы, якія ёсць у Notion. Я перачытала ўсю інфармацыю на ангельскай мове. Я проста сядзела і штосьці спрабавала, і нічога ў мяне не выходзіла, таму што я жадала, каб гэта было трошкі больш па фармаце, каб гэта лічба была трошкі больш, але вось гэта тое рашэнне, якое я знайшла на даны момант у мажлівасцях Notion. І калі вы ведаеце другі шлях, напішыце ў каментары. Я буду вельмі удзячна і здзіўлена, таму што гэта было вельмі складана. Акрамя агульнага лічыльніка, я вам ужо паказвала, тут разгортаецца па катэгорыях. Таксама ўсё аўтаматычна. Вось футбол 1 наведаны матч, хакей 1, гандбол 2. Гэта зараз гэтыя матчы дададзены ў гэтую прастору проста для прыклада, каб не заставляць яе зусім пустой і даць вам мажлівасць паглядзець. У чацвёртым блоку вось тут у нас спасылкі для хуткага доступа, і вам зусім не абавязкова туды заходзіць, таму што ўся асноўная інфармацыя ёсць на галоўнай старонкі, але мы іх таксама разглядзім, таксама пазней. Спачатку разбярэмся з галоўнай старонкай. Так, спускаемся ніжэй. Тут мы можам убачыць дададзеныя матчы ўсе. Таксама па катэгорыях 4 футбол, баскетбол, гандбол, хакей. Тут у нас у назве які гэта ліга ці чэмпіянат, ці які тып матча. Далей у нас каманды, якія гулялі. Далей лік гульні і дата гульні. Таксама кожную картку мы можам разгарнуць.
Вось мы ее разгортваем. Тут у шапцы уся агульная інфармацыя, а калі вы цісніце вось сюды, дзе напісана press enter to continue with any empty page. Ладно. Добра, калі вы ціснеце вось сюды, то вы таксама можаце штосьці, якія свае заметкі пісаць, а таксама дадаваць фота ці відэа ці аўдыо, што жадаеце. Як у любую праграму, нічога новага Notion нам не дае. Добра, гэта тоже мы паглядзелі. І апошняе, каляндар. У календару ўсё па датах, ён паказвае актуальны месяц, і тут вы можете убачыць кожны матч, які вы дадалі. Вось, напрыклад, чэмпіянат Беларусі, Машэка Бусел. А што там Бусел, якая каманда? Окей. Машэк супраць Бусела Кітая, што гэта яны гралі на стадыёне Цар Вікторыя, што гэта быў гандбол, а таксама можаце ўбачыць, наведалі вы матч гэты ці яшчэ не, альбо вы прапусцілі, альбо яшчэ штосьці здарылася. Но гэта не важна. Я вам прапаную, калі у вас ёсць патрэба ў стварэнні чагосьці беларускамоўнага на базе Notion, мабыць, архівы ці урокі для маленькіх, для старэнькіх, для сярэдненькіх, какие-то гульні, ці яшчэ штосьці. Галоўная ўмова беларускамоўная. Напішыце мне на почту. Я выберу 3 праекта, якім я дапамагу бескаштоўна. Таксама можам стварыць штосьці ў Ютубе, калі вам гэта цікава. Мне тут сядзіць муж, які лепей за мяне ведае беларускую мову і вельмі мне зараз дапамагае. Але я трошкі засмучана, таму што я здымаю відэо, калі я адна ў комнаце, і гэта трошкі для мяне стресс. Вось. Зараз мы яшчэ раз прайшлись па шаблону, яшчэ раз усё праглядзелі, чуць падрабязней, але не ўвідзелі галоўную функцыю, і вы не турбуйцесь. Інструкцыя ёсць, і тэкстам таксама на кожнай старонкі для вас ёсць падказкі. А, яшчэ тут ёсць такі пункцік, як не чапаць. Вы можаце чапаць, вы можаце заходзіць сюды. Гэта проста карэнная база, і калі вы яе выдаліце ў сябе, то у вас усё выдаліцца. Але вы можаце сюды зайсці і паглядзець, што тут ёсць. Трэба гэта вам ці не, вы вырашыце самі. Павернемся уверх старонкі і паглядзім, якія тут ёсць яшчэ дадатковыя старонкі. Першае гэта календар. Калі вам лянота лястаць, круціць данізу, вы адчыняеце яго здесь. Гэта тое ж самае, што ёсць у вас унізе старонкі, але ён бесканцовы. Вы круціце, ён як бесканцовы, але у версіі месяц, які зараз. Ёсць такая старонка, як наведаў. Тут вы можаце ўбачыць усе наведаныя матчы па катэгорыях, вось яны, і асобна. А таксама я нагадваю, што вы можаце блымкаць па картках, і яны адчыняюцца. Тут можа быць дадатковая інфармацыя. Далей у нас штосьці больш цікавае. Больш цікавая гэта старонка стадыёны. Зараз я дадала сюды ўсе стадыёны, на якіх гуляе вышэйшая ліга футбольная. Таксама можаце дадаваць свае стадыёны. Пра гэта таксама чутачку далей. Мы зараз разам, только вы і я, дададзім новы матч у гэтую прастору, і вы пакрокава ўсё убачыце. А зараз мы глядзім на стадыёны. Што тут убачыць можна? Навошта гэтая прастора? Па-першае, усе стадыёны, і побач з імі стаяць лічбы, якія паказваюць, колькі матчаў на гэтым стадыёне вы наведалі. 2, 1, 0... І все. У меня больш няма запоўненых матчаў. А таксама вы можаце ўсё разгарнуць. Вось я вам тут падказачку такую пакіну. Каб всё разгарнуць, націсніце Ctrl-Alt+T. У вас всё разгарнецца. Вось дзе тут матч, вы сможаце ўбачыць 1 ці 2. Вось тут бачна. Усё, што у вас ёсць в базе, аўтаматычна тут будзе бачна. Калі вам так не падабаецца, вы таксама яшчэ раз націсніце Ctrl-Alt+T, і у вас все звернецца. Вось просто ідзем далей да маей улюбленай староначкі. Гэта клубы. Што я вам распавяду пра клубы? Тут ёсць таксама караценькая, хуценькая інструкцыя, таму што, чтобы вы не заплытались. Яна на 30 секунд. Што тут у нас ёсць? Па-першае, футбольныя клубы вышэйшай лігі усе дададзеныя. Таксама можаце ціснуць на яго і паглядзець, не знаю, можаце не ціснуць. Вось яна тоже звяртаецца, так вышэйшая ліга, то мы паглядзім, для чаго я зрабіла. Далей у нас ёсць баскетбол, тут дададзена вышэйшая ліга па жаночаму баскетболу. Вы спытаеце ў мяне, чаму? Ці не спытаеце, а я ўсё роўна вам распавяду. Таму што я
лічу, што змяніць назву Цмоті Мінск на Мінск гэта зашквар. Гэта ў самае серденька мае. Да, я ведаю, што Цмоті таксама есть жаночая каманда, якая тоже перамяніла назву, але моя любоў да спорту, да паходаў на баскетбол, футбол, гандбол, яна пачалася з матчаў Цмоті Мінск мужыцкіх. Для мяне гэта такі удар і зашквар. Я лічу, што назва Цмоті гэта просто, супер назва. Вось так. А Мінск не супер назва. І таму я вырашыла не дадаваць сюды вышэйшую баскетбольную мужчынскую лігу. Тут будзе жаночая. Гэта хоць якая салідарнасць у гэтым шаблоне. Ведаеце? У нас ёсць яшчэ здесь гандбол. Таксама дадала вышэйшую лігу і таксама зрабіла з хакеем, каб вам нічога не трэба было рабіць, калі вы дадаеце па вышэйшай лігі матчы. Але калі вам патрэбна дадаць матч, гэта можа быць, таму што першае, вы жывёце не ў Беларусі і будете карыстацца гэтай прасторай. Другое, вы любіце таварыскія матчы другой лігі, ці першай лігі, ці проста вашы дваравыя каманды. Таксама у вас можа з'явіцца патрэба дадаваць новыя клубы. І што рабіць? Вельмі проста. Яшчэ одна інтэрактыўная кнопка, якой мы зараз карыстуемся. Давайте дададзім крумак. Каб нам дадаць крумак, нам трэба націснуць на кнопку «Дадаць клуб». Лёгка. Я цісну. Я тут пишу назву Крумкачы. Таксама я дадаю іх лога, таму што мне падабаецца, калі ўсё прыгожа. Для таго, каб дадаць лога, мы ціснем Add Icon, Custom і запамповаем сюды наше лога. Добра, лого запампована. Далей нам патрэбна дадаць від спорту. Гэта у нас футбол. І дадаць лігу. Я б дадала вышэйшую, але дадаем все real life. Далей мы просто ціснем на любую прастору, якая па картачкі знаходіцца. Я цісну. Все. Крутим. Вось, другая ліга, Крумкачы з'явіліся. Все, даражэнькія, я больш не буду вас таміць. Мы падыходзім да галоўнага, да таго, як гэта прастора, вось яна ў дзені працуе. Мы зараз з вами націснем на кнопку «Дадаць матч». Гэта такое ў мяне было да гэтага. Вы 10 хвілін праглядзелі аб тым, які я добры, гарненькі шаблончык вам зрабіла. А зараз мы будзем ужо дадаваць матч. Дадаць матч. Уявім. 20 красавіка я жадаю пайсці на матч Крумкачы Дынамо Мінск у Кубку Беларусі. Па-першае, я выбіраю кубак. Вось у нас есть Кубак Беларусі. Я цісну на яго. Добра. Від спорту. Футбол. Выбіраю. Каманды. Таксама цісну. Выбіраю Крумкачы. Вось яны, мои даражэнькія, Дынамо Мінск. Яны ўжо ёсць у нашай базе, і мы проста іх дадаем. Ой, а вось гэта праблема. Дынамо Мінск з якім лога? З звёздачкай жоўценькай зверху? Гляджу, тут ёсць хакейны Дынамо, яго я ведаю, таму што ты там працаваў. Там яшчэ ёсць Дынамо. Можа быць, я выведу сюды таксама віды спорту адабражаліся, таму што калі вы не будзеце дадаваць лога, вы можете заплытаць. К выхаду відэа я гэта зраблю. Вось, абяцаю. Далей я выбіраю дату. У нас гэта 20 сакавіка. Абавязкова выбірайце дату, гэта важна. Далей стадыён. Гэта у нас быў алімпійскі. Гэта быў стак алімпійскі, я яго выбіраю. Матч яшчэ не састаяўся. Я проста хачу яго дадаць, каб паглядзець на свой расклад матчаў, на якія я магу схадзіць. Цісну на любую прастору побач з карткай і кручу ўніз. Вось мой календар, толькі што мы з вами запоўнілі. Яно тут з'явілася. Зараз мы яго адметім як ужо наведаны матч. Але перад гэтым, каб вы ўсё было наглядна, глядзіце. Вось у мяне здесь ёсць 4 наведаных матча па катэгорыях таксама. У меня ёсць у футболе 1 наведаны матч. І вось тут у меня толькі Гомель-Слуцк ёсць. А зараз мы ў календар пойдзем, адчынім картку Крумкачы Дынамо Мінск, поўнім тут лік. Гэта у нас было 2-1. Вельмі важліва націснуць на кнопачку «Наведаў матч». Гэта ключавы момант. Наведаў. І зараз глядзім. Круцім вверх. Вось наведаных матчаў 5. Па катэгорыях у мяне ўжо ёсць 2 наведаных матча футбольных, і тут ён таксама з'явіўся Кубак Беларусі, Крумкачы Дынамо Мінск 2-1. Вось так і працуе гэтая прастора. А яшчэ я жадаю дадаць якую-то фотачку ўнутр картачкі. Я гэта магла зрабіць, калі я дадавала картку.
калі я вось тут памячаю як наведаныя. Вось і зараз магу гэта зрабіць. Вось у меня адчыняецца картка, калі я на нее клікаю. Ну гэта легенда. Калі быў матч Кромкачы Дынамо Мінск 2-1, штосьці здарылася, я магла з кім-то пабалакаць, так я гэта зараз адзначу ў картачке. Ну такі ён прыгажунчык. Выбачай, муж. Яшчэ я магу зараз дадаць сюды фота, але не буду. У мяне няма нічога пад рукой. Ну, калі вы для прыклада каманда фота, ці просто Ctrl-C, Ctrl-V, ці так, вось тут можна запампаваць файл. Зараз яшчэ раз дадаць лога, але гэта магло бы быць ваше фото. Вы таксама робіце, калі вы не плануеце свае матчы, а калі вы просто жадаеце іх сюды заносіце, так вы ціснеце на кнопку дадаць матч, тут усе палі запаўняеце, адразу цісніце на ведаў, адразу пішаце лік, і у вас гэты матч адразу з'яўляецца ў наведаных матчах. Ну і па традыцыі, гэты шаблон можна бескаштоўна спампаваць у спасылцы в апісанні пад відэа. Для гэтага просто перайдзіце і націсніце дубліраваць. У вас гэта будет вось тут, дзе ў мяне шэр, у вас будзе дубліраваць. Калі у вас засталіся пытанні да мяне ці да працы з гэтай прасторай, пішыце ў каментары. І нагадваю, што ў мяне ёсць Boosty. Калі вы мне данаце ад $5, я вам дапамагаю настроіць гэтую прастору пад сваі патрэбы. Мабыць, у вас у фаварытах іншы від спорту, ці вам патрэбна адразу занесці якую-то вялікую базу сюды, ці яшчэ штосьці, там вывесці на першую старонку, ці то угодна. У вас ёсць ідэя, у вас ёсць патрэба, чтобы гэтым карыстацца, чтобы было па фану, тады вось такі варыянт для вас. А прасценькія хуценькія вопросікі, каментары. Нагадваю, што мы на гэтым канале ствараем вашу ідэальную інфраструктуру в Notion. Карыстуйцеся шаблонам, дасылайце сябрам, подписывайтесь на канал, цісніце на падабай. Всех цалую, абдымаю на наступным тыдні на гэтым же месцы.